Дякую Богу, мне значно легчэй, чым тым, хто зараз у зоне ці ў турме. Таксама хачу падзякаваць усім тым, хто прыязджае і падтрымлівае. Вельмі важна адчуваць, што беларуская салідарнасць это рэальная рэч. Яна ёсць. Таму, дарагія беларусы, не бойцеся, нават калі вы трапіце ў беду, колькасць тых, хто будзе вас падтрымліваць і будзе вам дапамагаць, яна ідзе на тысячы. Тыя людзі, якія за вас моляцца, абараняюць, праводзяць акцыі салідарнасці, іх вельмі і вельмі шмат. А тыя людзі, якія сядзяць тут, звычайная беларуская моладзь, хтосьці па п'янкі, хтосьці за аліменты, але это зрэз беларускага грамадства. З імі неабходна працаваць. Калі мы да кожнага гэтага беларуса дагрукаемся, да ягонага сэрца, да ягонага розуму, з верай, з любоўю да Беларусі, з дэмакратычнымі каштоўнасцямі і прынцыпамі, то мы зменім гэтую краіну, рана ці позна. Падчас гэтай кампаніі, да падчас усяго нашага жыцця мы можам і мусім гэта зрабіць.